такое было. Вось ты прачнуўся і уже пора на працу, братка. А так хацелася яшчэ катку. Ленін нарадзіўся ў сям'і, дзе пару крокаў і ў каралі, дзе адпачынак кожны дзень, дзе грошы за табой як тень. Прачнуўся і напяліў ланцугі, бяжыш у крузе як те пацукі. До пятніцы дажыць, а там забыцца пра тыдзень з братам. Калі б часу больш у дні было, тады было б у жыцці хараство. Калі на працу трэба зноў, а там, на жаль, усе п'ють толькі кроў. Я так не хочу, я так не хочу ісці на працу заўтра, ісці на працу заўтра. Яшчэ адзін дзень, яшчэ адзін дзень. Мне патрэбна яшчэ паслязаўтра. Мне патрэбна яшчэ паслязаўтра. Мне патрэбна яшчэ паслязаўтра. На сувязі дарова, народ. Я працую на кухні уже 6-й год. Музыка, кухня, такое жыццё. Ну што з яго ўзяць? Бягу ад аднога, ныряю другое. Бягу ад другога, тану з галавой. Я бы ночью на студыі без перапынку пуляў для вас песні, як арбузы на рынку. Але трэба пакушаць і шишку спаліць, малышку ў Турцыю летам звазіць. Кожны дзень як вайна, я заўсёды на фронте. Пакутвае сэрца, башка ў рамонце. Ведаю, хутка надыдзе той час. Будзем у Менску хістаць под мой бас. Маленькімі крокамі здагонку да мары. Я веру, што хутка разыдуцца хмары. Я так не хочу, я так не хочу ісці на працу заўтра, ісці на працу заўтра. Яшчэ адзін дзень, яшчэ адзін дзень. Мне патрэбна яшчэ паслязаўтра. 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 Так. Мгм. Так, я ведаю. Так, так. Мгм. А дзе спасылка? У телеге? А, зараз. Я яе зачыніла, каб не пілікала. Зараз. Мгм. І я памятаю, да. Ой, блин, меня там рейдят. Ладно. House raid Zlipus 81 Z12 Glodachimi, scared face emoji. Ой, блин, сори, я себе замьютила и не побачила. Карацей, все готовы до выхода у Этер? Я ведаю, я ведаю. Я ведаю, так, иди.
Я астатній маю на увазі. Гулець, ти тут? Мгм. Блин. Блин. У меня тут немного слетело. Боже хна. Pan underscore propanzi О, kuis всё. off alla u. Повернулась. Так, гэта сюды. Давайте 3, 2, 1. Вітаю всіх, дякую вялікі Лепус за рэйд, дзякую за фаловы. Мы тут зараз будзем глядзець прэзентацыю ад PlayStation. Вось, і я тут не адна, за мной хто першы госць, хто будзе тут прадстаўляцца. Ладно, ну мала ли хтосьці хоча першы. Ну давайте Міхась, таму што ён, я не ведаю, першы адгукнуўся на гэта, на гэтую прапанову, мне здаецца. Это моего канала, там я відавочна адгукнуўся. Прабачце, немного спачатку, таму што я замьюціла Discord. Вось. Усім вітанкі. Спадзяюся, зараз мяне чутна. Вось. Все чуюць. Вось, я адгукнуўся, таму што, ну, PlayStation гэта асноўная тэма майго каналу і гулі на PlayStation, вось таму. Таму сёння, спадзяюся, будуць файныя анонсы на PlayStation. Вось. Таксама з намі яшчэ гулец, у гульца свой ТГ-канал пра гульні, і ён яшчэ і перакладчык, наколькі я ведаю. Вось. Скажаш, павітаешся? Усіх вітаю. Вітанкі Вось. П'юр, вітанкі Лоуч Патэйта, вітанкі Фейк Мандрейк, усім вітанкі. Xbox Xbox больш Міхась, PS. напіши штосьці Ну, ў гэта чаце. калі ў табе асіметрычныя рукі, то я з табой пахаджуся. Міхась, напіши штосьці, калі ласка, мой чатик, я шатаут дам. У Каб які? было. У чатик, ну, Дыс- супольный. Вось. От на Пакуль Твічы? мы чакаем, так, на Твічы. Ёсць. Тыц. Шатаут, дзе ж? Вось шатаут. Як-то так. Ну, пакуль мы чакаем, я тут зрабіла бінга. Я яго выклала ў Blue Sky, так што калі хтосьці хоча, можа таксама закрэсліваць яго разам са мной. Вось. І наконт гэтага мы ўжо пашлі немного разважаць наконт майго бінга. Вось. Kingdom Hearts гэта, як вы ведаеце, мая улюбленая серыя гулін, таму я чакаю 4-ю частку, якую ўжо анансавалі. Вось, і, мабыць, зараз пакажуць прям ужо, як гэта, фінальны, як яго, фінальная стадыя. Таму што ў японцаў яны дакладна Kingdom Hearts заўсёды анансуюць занадта рана, вось як Ведзьмара. Вось 3-го анансавалі рана, 5 гадоў чакалі. Вось Kingdom Hearts тое ж самае. Вось. Як-то так. Бляха, мне тебе патрэбны трэці экран. Вось. На адным А що за образ? А що за бінго, образ? Я навіть не почув. на другім трансляцыю глядзіць, на трэцім чат. Ой, блин, субтитраў няма, на жаль. Абразы пра асіметрычныя рукі, ну. Вот. Ну і зараз насамрэч ужо пачнецца праз хвіліну, но калі кагосьці ёсць яшчэ пытанне па бінга, я магу адказаць хуценька. Няма? Ну ладно. Няма так няма.
Казав Ліпус, Е. який сам Соні Бой. Cause Kerma had Z До речі, з Kui's нами є off Allah. Шиграель, як ви бачите, у нас з ним супольний стрим. Ось. Ну і він пішов за гарбаткою. І цікаво, поспіє він або ні. До речі, важний момент. Уже заявлено, що гэта будзе ўсё ісці 40 хвілін. Вось. І абавязкова у нас будзе зараз новая гульня ад распрацоўшчыкаў Returnal. Вось. Так што будзем яго глядзець. Таксама, цікава, я Шаграэлю на сваім стрыме пусціў нас. Нас чуюць або не? Каточок на лоточку. Угу. Ну так. Каточок нас чує, але не присутнічає поки що. Прогулюває, зрозумілі. Його почалося. У мене ще не почалося. 3-й сезон. Пришпію. 8-0. Так уже обвестили 3-й сезон Last of Us. Я чекаю, коли вже там доробять агучку просто нашу. Обвестять зараз нашу агучку. Ну, другий сезон. І що гэта у нас такое? З парасонами мужик некий ходить. Зараз. Я немного туплю. Угу. Так. Це японська? Гэта новая гульня ад так японская ад распрацоўшчыкаў Tetris Effect і Luminous, магчыма. Гэта такія аркадныя гульні, но яны вельмі зацягваюць, так гэта дакладна. А мабыць, гэта ререліз Tetris Effect на PS5. Гэта вось гэтая застаўка, якая ў Тетрісі на фоне гуляе. І гэта не яна, но гэта ў тым жа стылі і тая ж графіка, і тая ж музыка. Ну, вельмі падобная музыка. Мабыць, гэта нават Tetris Effect 2. Добра начлёнасць. Ну, виглядає пакуль не кепска. Ой, ну тут гэты мільярды часцінак. Це нейкі прамацаваны Тетріс. Гэта Luminous, гэта выглядае як Luminous, насамрэч. Luminous гэта Гульня PS2. падобная на Тетріс, так? Так, так. Лера, у мяне рассінхрон. Я гляджу, у вас там уже пачалося, а у мяне Перезагрузі. затрымкі там. У меня таксама было. Ну, Михай так. сказаў, што яго ўжо пачалось, я перезагрузила Ну я сторінку пропусціў, і- що там вы казалі Іменно за з які персон. Рай. А у меня яшчэ няма гэтага назвы, так што можаш, Михай, калі ласка, немного Давай. гэта затрымаць. Мне поставить на паузу. Давай на 5 секунд. Так, скажи, калі у тебя чуваки гэта з'явіцца. Luminous Arise. Назва Wishlist Now. Enhance. Чуваки з'явились. ディレクターの石原隆です。ルミネスアライズのトレーラー楽しんでいただけたでしょうか。 Мгм. Так, Luminous що Arise. там розповідають? Блін, треба було у Бінга написати нову гульня з старої серії, з серії з PS2. いつまでも遊びたくなるゲーム体験となっています。その世界はとても心地よく、プレイヤーを共感覚の世界へと導きます。まあよくある普通のパズルゲームってことだよね。テトリスエフェクトを一度遊んだことがある人は分かると思いますが、ルミネスアライズはただのパズル Ну, короче, яны взяли тэхналогію Tetris Effect і запихнули у Luminous. 体験版を配信予定です。 Вось, і у нас будзе зараз Luminous Effect. Можна так сказати. Так, треба ж записувати гук, забився. О, що, включав. Тільки не ефект, а Райс. Не, я ведаю, гэта я так аля пажартавала. Короче кажучи, модний Тетрис. Мгм. Ну, не зовсім. Для зумераў Але так. Tetris. Тетрис для зумеров, так. Образили зумеров, все. Xboxеров образили, зумеров образили, пошли далее, кто там по списе. Так трейлер який-небудь був уже чи ні? Так, так, Luminous був. Arise. Вже було один, так. Ага.
Аниме столица была? Ні. Так, тогда я покулю нотатник буду записывать. Delphi Corporation. Делфі. Блін, ну GTA 6 Let's see буде that getting цікавіше. passed through to Earth. Конечно. And why are То these есть ты things trying to Бразилия? kill Ну, us? потому що, судячи по тому, що яны там готують, гэта типу новий буде некий next gen. Тому цікаво поглядіти, так. що це О, буде. гэта прагмата. Гульня ад Capcom, якую анансавалі, калі анансавалі PS5. Patch me up. І все думалі, што гэта Кадзіма, но гэта не Кадзіма. Ну, початок Це не Death подобний Stranding? до Кадзіму. Ні, гэта не Кадзіма. Ні, гэта докладно не Кадзіму вже. так. Don't you have a Так, що там у Кінга Не попало? космичный Last of Us, что? Ні, ні, Прагмата. не попала. А прагмата А вон ж попала, прагмата. попала. Трекала, трекала. Ось закреслюємо. targets identified? Neutralizing Як рижик threats. поставив. Looks like we're gonna have to fight our way through. Але Кадзіма так само. мог би таке видумати. Bypassing first and second firewalls, hooking control protocols. Initiating hack. А мені ось здається, що трейлера GTA 6 не буде. Ні, не будзе. GTA ніколі не прыходзі на Калі будзе, ну. іншае. Яны нават на E3 не былі, не здаецца, ці былі на E3. На E3 Мабуть, не бито четвертая були. GTA була. А, на E3 былі, так. П'ятая була на E3. На анонсі ж були нібито. Руки Я ты не прыгаешь? пам'ятаю. Так, як Мабуть, у суботу і... побачимо GTA 6, але не сьогодні підавочно. Як вось пішуць, гэта гульня, якую Capcom прапанавала планаваць выпусціць у 23-м, а не ад Казімы, так. І яна выйдзе ў 26-м. 6 гадоў Сарина. пасля анонса. Руки. Oh, hey, today's Saturday, which means curry chow. О, пам'ять симулятор. Ні. Speaking of curry, apparently the current president is Yeah. actually a humane. What does that mean? Так, Okay, каточок, okay. лічильник на +1 ці ні. Пока что нет. Не подобно на аниме. Romeo! Альбо +1. Romeo, listen up. You're gonna die in about Ну, 15 технічно, seconds. Seriously? все ж таки Seriously, криху don't аніме. worry. I made this just in case. The Dead Gear life support system. Don't move, okay? Ну, калі гэта ад японцаў, то можна залічыць аніме. Ну, я би сказав, що гэта яно. Ёсць гэта саме? You're already half dead. Спеціалісти по аніме. Half dead man. No, wait, that's pretty lame. Ні, ми всі тут нормісти білоруси. From now on, you're dead man. Гиперактив ничего себе, крышка. Ромео із Дедмен. Ні, Не понял, не зрозуміло. А, мені здається, гэта новая гульня А адсюда. вон бегав, як у аніме. А ну концепт. Ну, припустим, додадим одинку. Великий меч, ну. Що як у аніме? А, слэшер. І такий своєобразний слешер. Нехай по твою часть. Romeo is a dead man. Ось Ромео Deadman. мертвяк. 26. Maybe. Huh? That was Grandpa's voice. Are you like a spirit? Це був голос деда. Ти дух? Я на твоїй спині. Grasshopper Manufacture. Ну, вось гэта ўжо гульня адсюда фестиваль, так. 51. 皆さんこんにちは。グラスホッパーマニアクチャーの須田剛 От 一です треба。нешта закреслювати. Не, 皆さんトレーラーどうでした？ я гэтага не グラ чакала. スホッパーの久々の新作、ロミオイザデッドマンです。А, ну гэта яно і ёсць. いよいよ発表できました。
このゲームはですね、主人公 Это の ты ロミオ тоже сказал, ты ロミ будешь オスターゲーズって потанцуить いうの некую, が да? かっこいいでしょ。時空犯罪 FBI 捜査官として、Что еще 凶 раз? 悪なですね指名手配犯 Это то, что ты на початку стрима сказал, анонсуешь, да? 倒していく。 Не, そんな не. ブラッディなアクションゲームになって Я не думала, что такое анонсует. ます。剣だけじゃありません。銃も使えます。 М, ストロングスタイルのアクションゲームとして、チーム一丸となって頑張って作ってます。そしてなんで、タイトルがですね、ロミオなのにデッドマンなのか、それは Короче, гэта ぜひ такой 続報をお待ちください。 вельмі артовый артовый распрацоўшчык з Японіі. У яго вельмі, як это, псіхадэлічныя канцэпты заўсёды. Вось, і яму чамусьці працягваюць даваць грошы на гэта ўсё. Но калі вам спадабаўся Deadly Premonition, то это ваша гульня. О, Silent Hill F Ага. новый. Захоплено на PS5 Pro. Мгм. Ой, я забыла, что F. Ах, это Ой, вроде это... уже будет. Нет, это не призрак. Привет. Не. Что это? Хуйня про японских школьниц. Silent Hill F. Так. Яго ўжо анансавалі, і ён так у Японіі будзе адбывацца. У Японіі 80-х, по-моему. Або нават Silent Hill? 60-х. Себе. О, Silent Hill? Серьезно? Ты усиль для Silent Hill 2, не потрапил. Не, не трапили. А, пробачте. Что за Silent Hill F? F. Что цікаве, але не зрозуміло. F for... For what? Може бути Flower, тому що тут, ну ви зараз побачите, як виглядають пачвари. Не гэты, но інше. Дык мне здавалося, што сусвет Silent Hill ніколі не був звязаний. Здається, яны перші ці ў другой часткі так само выглядалі. Не-не-не, вось паглядзі на бэкграунд, то бок там гэтая кравяка, яна выглядае не як кішкі, а як быццам кветкі адтуль растуць. Вось, і там ёсць пачвара, ну, потом побачым, магчыма, зараз у гэтым трылеры. Ну, кветкі то кветкі. Чат, ёсць фанаты гэтага самага Silent Hill? Я хочу пройсці ўсю серыю пасля ось прыстанку. Але праблема, канешне, у першай частцы. А што ей? Ну, яна ж пад кансолі, пэўна. Колькі там частак? 4? 4? Такая эмулятор Асноўных які-небудзь. 4, Ну, но толькі ёсць эмулятор. яшчэ розныя спін-оффы, рэмейкі, так вось гэтае вось всё. О, праходзіць вось гэтую кандзімаўскую DLC The Room. А Як ён 5, там назваў? но для яго трэба 5, знайсці так. PS4, на якой яна стаіць. Так а ж зрабілі ж на Unity, здаецца, мод нейкі. Гэта мод, гэта немного не тое. Яно Немного, немного але яно адрознівае. охоплівае ўсю гульню. Так, ну не тое. Калі б яны давялі да розуму 5, я думаю, гэта была бы гульня года. Там настолько Ну, калі б было Кадзіму не жудасна. звонілі, так. Ну так, гэта настолько было жудасна, я просто не мог гулять. Мгм. Я думаю, тоді би сподобалося ці там могильщику, але ну пісос. Я не змог нават пройсці цалкам її, тому що ну Так, настолько яна біла вельмі по нервам. крыповая, так. Вельмі Згодна. Это крыповая. що? Один Да. скрипить. А, типа. Там зліліся два чоловіка, які просто шалёныя на Яка жахі. яшчэ раз 3 гульня? чалавека. Я трошки Гэта- послухав. 3 нават. Silent Hill. Silent Hill Silent F выйдзе Не, 20 чтобы не верасня. біле пульсо. 5. Один, як я пам'ятаю, режисер жаху, Playable другі, От Кадзімы, Silent Hill. другі там я вже не пам'ятаю, The я castle звичайно has been погульня, sighted again. так О. само жахи. І The третій я вже не church's пам'ятаю. orders are absolute. Але там, ну, These склад human був доволі sacrifices must be stopped. пристойний. О, аніме. track the ethereal castle. Ну, так. Один. О, анімешечка пошла. Платформі. Анімешечка. Здається, буде мультиплеєр на платформі гній. Платформа. На двох гольцов. Що, Михась, купляємо? На переклад беремо? З японського. Ну так. А до речі, а може хто зробити з японського перекладу? На Анібелі у нас є люди.
Принаймні я чув, що там є чоловік, який так веде. Блін, це ще здається ніякий соус лайк ніби виглядає. Ну, вони ж люблять свої парирування і таймінги. Покуль 2-3. Пробачте, я не Коричневый поспеваю шарик, читать еще чатик, тут только активность. Есть пропадома, что нібито F, у Silent Hill F, гэта як американская система адзнак A, B, C, D, E, F. F, типа, самая горшая. Так, зрозуміло, але ж, ну... Все-таки події у Японії відбуваються. Так, но оригинальные Silent Hill'ы все у Америки отбивались. Ну, ти ми пришпіл. Bloodstained. І гэта Паглядзім, як заўсёды... яны. Гэта заўсёды была вось гэтая фішка Silent Hill'а, што яны бралі японскую тэхніку жахаў і проста японскія вось гэтыя вось матывы і памясцілі іх у Амерыку, то бок гэты дысананс там таксама гуляе. Bloodborne Гэта в з любым японшчыны выглядзе ўзята? азначаем? Ці не? Хіба яна з японшчыны ўзята? Не, Bloodborne не. О, яшчэ адно аніме. Гэта Діджімоны. Так, 3-4 атрымліваецца. Діджимони. У Діджимонаў нешта было? Не, у меня у Бинга не было Діджімонаў. Прототип Silent Hill — город Сан-Тропе, пад якой гарыць вугаль ўжо шмат гадоў ЗША. Так, но я говорю про тое, што японцы, калі бралі, распрацоўвалі, гэта было таксама іх як это? Яны, карацей, вось хацелі сыграць на гэтай разніцы кантрастаў паміж именно выглядае як Амерыка, но вось гэты японскі хорор ціхі і такой падобны на з гэтымі всеми іхнімі, як казаць, саспенсам і вось гэтым усім. І тут у Silent Hill F яны наадварот хацяць зрабіць, то бок взяць Японію і туды ўжо амерыканскі жах памясціць, наколькі я ведаю. Это все ще Діджимони йдуть, так? Так, так. А то каточек там уже лічильник повеличив. Не-не-не, ты справа, що отсочить. Выйдзе 3 кастрычніка. На 2 года, так. Вось па гэтым Думаю, перабіжкам 10-го трэба Square Enix, Final Fantasy 16, DLC? магчыма. Або спин-офф. Або ремейк старой Final Fantasy. Шестая? Ну, хук на тактику подобный. Это тактика. Final Fantasy тактика. Final Fantasy тактика, да. Бля, я бы погулял. Ну, найс. Якая частка ще раз? Шостая? Final Fantasy Tactics. Tactics. Із номера. Гэта спин-офф 12-й. Ивалис Chronicles? Так, яно происходит у сусвіті Іваліса. Іваліса. І 12-та частка так само у Івалісі. І тут є гэты самий персонаж. Як это його звали? Бальтазар? Не Бальтазар. Чекай. Балстір. 30 вересня. Чат набуваємо. Пішов набувати. I'm Sean Benson. And I'm Sid Schumann, here to deliver news and release dates for games coming to PS5. Я ще завтикав, що зараз було? Аніме, один поставь. Так, а що гэта позначить? Я 2 вже додаю. Так, почекай, хульні Space 4 треба позначено тільки, так? Так, это спекші PlayStation. Треба було написати Final Fantasy любая. У Бінга, ну ладно. Лекції, ну, Я де так, якщо у фільтр палений завтикав. диск,
І я просто в некий момент у меня просто диалоги зацикливались, и я так и не здолел пройти. PS5 and PS4 September 30th. Ивались. And will be available for pre-order later today. This next game is something really special. When I first played it, I laughed so hard I almost barfed. Let's check it out. Гэта не звычайная гульня, і ён амаль яго амаль не вывернуло, калі ён пагуляў у яе. Гэта сімулятар хадзьбы. Калі вы не ведаеце. Цяжкае кіраванне, гэта ўсё. Зараз побачыш. Там вельмі відавочна. Я бачу трошечки. Анімацыя ўжо мне падабаецца. Baby Steps я ще не насували. Так, давно. Devolver, Ну, ти газ, здається, гляділи анонс. Ні, і навіть до ТГ, по-моєму, навіть год тому. На минулій Summer Game Fest. Симулятор як, я не ведаю. Як навчитися Baby ходити? А не, гэта не ціравый. Hirogami is a unique action adventure. Я пакуль не разумею. Адвенчурка ад японцаў знаю. Хірогамі. In this journey По to типу save your origami оригамі, home, тільки you'll хірогамі. transform into paper shapes with distinct abilities. Каблайли нібито. Ну, короче, платформер екшен. Не атрымалася оригамі стварыць і ўсё, вось Я хірагамі. атрымалася хірагамі. Ні, отцовой фігой. Короче, ціравей у Японії. І куди гэта дадаваць? Ладно, будь его аніме. Ну, можна в аніме додати. Анімешщина. Закидывай туди. Паперове аніме. Thanks, Sean. Допиши, The Hot Shots series has паперовое. been with PlayStation from the very beginning, and its latest Так, installment, еще плюс Everybody's один. Golf Hot Shots, boasts its largest character roster ever. Ну, тут докладно уже аніме. Понеслася. Courses from 10 different regions. 7-5 у Гэта карысі аніме. ремастер Each with гульні weather з effects and PlayStation new Vita. nighttime variants. Вось. Блін, а щось яна мені нагадує, мабуть, я Everybody's Golf. And those who do will get Bandai І насамрэч Namco's яго ўжо iconic анансавалі Pac-Man на as an анонсе early Nintendo unlockable Switch character. 2. Everybody's Golf Hot Shots drives onto PS5 September 5th. Я ще плюс один. Я у минулым году казав, що зашмат. Ninja Gaiden, о, ремастер, ремейк. From the makers of the Blasphemous series, Ragebound А stars стваральніках dual protagonists from Blasphemous, бо rival гэта не clans, ремейк, forced гэта to новая combine гульня. their souls and У skills серії to Ninja defeat Gaiden an просто. Хто гуляв у Longtime Ninja fans will Gaiden? really love Я не the гуляла. pulse-pounding А хотя я soundtrack гуляла. featuring Я guest гуляла. composers Я from the ніколи не original гуляв. series. Я просто не пройшла. Можна його гуляв. Я гуляла у Сігму і у Сігму плюс. Калі гэта Я камусь платформер говорить. амаль не гуляў. А гэта не платформер, гэта 3D. Ninja Хоч Gaiden добався у свій Ragebound час. arrives July Платформи, 31st платформи. on PS5 Ні, чому? and Гэта PS4. будеш Твоє платформер, чим... особливе, твоє Ну, особливе. гэта 3D Тут не платформер. анімешнага у мяне больш пытанняй. From the О. Game Bakers, Мадзёшна Cairn is a спіс не survival придасться. climbing experience Гэта таксама where you ўжо must carefully анансаванае plan your пра ascent up a deadly Це вже mountain. один. Яшчэ аніме. Вось гэта таксама год Я таму твар не бачу, анансавалі. я не могу зразумець. Не, Яна ад французаў. Encounter other Ну, калі я climbers француза, то вже докладно не аніме. А я вже зараз від вас and встаю, survive the harsh conditions of the climb. бо я два корги. Зараз секунду 10 побачу. Все, що у Японії аніме, ти маєш рацію. Усё, што аніміравана Give it у a try Японіі, yourself with the анімэ. demo that Всё. arrives later today. Калі гэта аніміравалі французы, але яны жывуць у Стилістика. Японії. Ну, цікаво. That's all from us. Написано, But there's стилістика. still a lot of state of play to come. This next Выгляд reveal персонажа comes from the выглядит game очень. preservationist at Ты Digital больше на Eclipse. Nothing can полтвару. prepare you for their next collection, arriving later this Все, year. что не выглядает Зараз как будзе подножки калекцыя аніме. старых гульней. Аркадных. Ну, під 600 стоять. Хто-нибудь гуляв пристанок зла під 600? Ні. Гэта штосьці на багатым. Ні. О, Макрофон. Such a shock to see this game. О, I was like, I can't believe this game exists.
Калекцыя старых Mortal Kombat? Гэта ремейк самой першай. Перевыдание ці что? Не ремейк, гэта ремастер. Ну, як бы іх з аркадных аўтаматаў перевыпусцяць на... Ну, і першыя, і аркадныя, карацей, все старыя Mortal Kombat зараз перевыпусцяць, як я зразумела. Куды іх перевыпусцяць? На PlayStation просто? Самая поўная калекцыя всех Mortal Kombat старых, класічных. Пытанне. Гэта можна... Кансольныя, аркадныя, все хуйні. З онлайн-мультиплеером. Просто і... Что за час пошел ремейков и ремастеров? Ed Boon. Legacy Collection. Давно Сёння? йде той час. Ремайстеру. Ну я став лічыць уже з моменту, калі зрабілі Гэта будзе нейкая асобная гульня, у якой будуць усе гульні, типа так? Так, гэта калекцыя старых гульней. То бок як вось Final Fantasy Tactica колекція, ну, або там не коллекция, ну, карацей, перевыпуск. А тут перевыпуск просто со всеми гулями. Опа-на, что это такое? Это новый геймпад. Под 600 для его. Шо это? Это файтстик для файтингов. До речі, зручне. Ну, хто гуляє файтинги? Konami, Metal Gear. Metal Gear. Metal Gear, Дельта, блин, я на варта белорусізатора просто. Я нават ведаю чоловіка, який би захотів зробити на його Цензований, напевно, буде. Ні, Mortal Kombat не буде цензований. Ти що? Їх тоді не купять. Mortal Kombat с цензурой? Это что за вычуренство? Не, тут просто хвалюются участнику. Побачимся в пеклі. Коли Metal Gear робить магазин, то это не Metal Gear. Пасхалка. Вось ушел Кодзима, и вот что у нас. Ну... Там такий лор, що заглубляться, надо поглубляться. Пальная графика, так говорит. Это все еще Metal Gear. Это все еще Metal Gear. А чекаємо перебівок таких. А маскировка-то як працює, цікаво. Ну... Я зараз Death Stranding прохожу, там можна луками так само. Мультиплеєр з гэтым би пришпільно виглядав би. Это уже привид гэтай самой чего там? Нет, гэта не привид этой. Гэта не оно, гэта от техно. Соусная гульня. Ніо, ось, так, третій не Ніо. Не, гэта новое что-то. И куды тебе додавать-то, а? Аниме? Лайк-то давай. Ты есть там лечильник соузвайку? Не, 100% это Нио. Может только не новая частка? Ну, мне падаецца, што гэта ў іх новая якась гульня, не. А ўсё ж таки аніме-стылістыка таму не. Гэта звычайна. Карате аниме. Не. Хаця, мабыць, і не. Не аниме. Але зроблено ў Японії. Я бы не сказал, что это аниме. Ну так я и не додал, не додавал аниме. Особистое меркование, конечно. Не-не-не, я ж за аниме-стилист. Я помилялась. Не.
Гэта перший анонс ці його раніше додавав? Перший А мені анонс. здається, вже Перший перший анонс. хіба? Перший. Ну, чудовно тоді. Він що, усіх фанатів Ніо тоді з гэтим самим? Угу. О, Я навіть не У відав, що початку була друга 26-го. частина. була. Ну так, так, Мені. ミオ3をついに発表させていただきました今作の Хардкорний Якийсь симулятор хлопець. стимулює. 新たに忍者スタイルを追加より多彩な戦闘を楽しめますステージもオープンフィールドとなり探索や攻略の自由度や没入感が大幅にアップしています本日よりプレイステーション5で体験版も配信いたしますのでぜひプレイしてご意見をいただければと思います2026年の発売に向け続報にもぜひご期待くださ Ну, い кто застается не спать, стрибнить демку? Не я. Нио, ты хотела сказать. Не он, так. Не он. PlayStation VR. Таємниця тишиня. Ну, у мене VR нема. Я все, гэта ўсё, што я ведала. Гэта весь мой свет, гэты горад. Короче, так. А штосьці на VR. PlayStation VR 2. Полгода засталося. Як у VR на птушки На летать? VR А, FIF для VR. Нормально. А так заўсёды атрымліваецца, што нібыта эксклюзіў, а ў выніку на ПК Мабыць, гэта закидываюць. гэта ў серыі FIF? Так, гэта ў серыі FIF. Стары Што ж тут не VR? До речі, так само не кепская гульня. Пэўна, гэта вечар. І нават хтосьці рабіў беларусізатор. Гэта якось яблоко з Assassin's Creed, только маленькое. Тому я помер. War VR. Спадчына цяней. Купляю. VR або Штось. Боже, ну що ж так шматкалярово-то? Это... Ух ти. Нагадує Far Cry криху. Ні. Ну такі кольорові. Штосьці про кражі. А, мультиплеерне? Штось, Типу до звуку. штось нове. Оберите, за кем вы хочете пойти. Короче, Дознайтесь их выборы. следовать. С последствиями. Живите с последствиями. Доведайся их истории. Мгм. Да поможешь нам? Ну, щось цікаве. Вот тебе и Ось Сабнатика. У нас 7 хвилин Knights of залишилось. Tomorrow. Мультиплеєрна гульня, а концепт А, ось ж таки мультиплеєр. Тоді. Nicholas Duce, the game director of Крадежі. Astrobot. It's a pleasure to be back розписавшися to share more Астробота. news with you. What a last few months it has been in the world of Astro. Astrobot launched last September to such encouraging feedback, even receiving a few honors we are truly grateful for. In October, we added 5 speedrun Ну, это levels, уже followed by a нагадывает, Christmas special packed with як його? festive surprises. And then earlier this year, Ну, the это Fishy може не Fault лічиться Galaxy анонсом, made its напевно. appearance, adding yet more new challenging Ну, levels, трейлером all of which новим. came at no additional Wild. cost. Ну, анонс Today, DLC показывает I am один pleased to announce that Геймплей later скульптуры, this month, який вийшов вже, you will який be able to enjoy виходив. 5 brand new challenge levels in Astrobot, bringing the А, total уже to a вийшло? whopping 90 Нехай. Ну, Ну, таки, це в минулому п'ятий годі Will виграла. be there too, including 5 Atsu новых from Ghost функціонів of нам Yotei. стоїть, короче. Я alongside веду, що other вони fan протягнули favorites, безкоштовно but і these ones апдейтить are Новые новими моди. узровнями. And finally, Спеціальне. the Astrobot DualSense wireless controller will return Михайло, later this купляємо? year with a slight twist. So be on the lookout for more news coming soon.
From all of us at Team Лепий Asobi, Final thank Fantasy you Tactics all у for себе the набув. amazing reception you gave our game. And enjoy the rest of the show. Ну тут гляди, які роботи. Тут нават нейкі джойстик. Ой, я памятаю, гэта анансавалі просто вось гэтай катсцэнай і ўсё. А не, ладно, нет, гэта не то. Здається, аніме. Я помылилась. Здаецца, аніме. You what? Ну, мне падабаецца гэты стыль. А стыль нагадывае крыху гэта. Стeve of Thieves у сусвеце Мне аніме. таксама так Sea of Thieves нагадвае. А трэцяй персоны... Я хацеў казаць пра Аркейн, але не файна. Ну, ёсць такое камане. немного. Ну, паглядзі на лица, файная. на твары, прынамсі, ну, я гляджу так, ну, прям крыху 666? скидываю на Аркейн. А канцэпт нібыта Sea of Thieves. Мгм. У сусвеце аніме. У сусвеце аніме. У сусвеце Глядзі, Аркейн. якія. Японський Паглядзі. Steve of Thieves. А чорная перліна там будзе? А, тут покроковая Наугад, боевка. JRPG щось. Мне показалось. Який момент бойовки був. Мгм. Клэр обскюр на берегах. Я не ведаю. Я так быццам бы драўляная ці што? Та здаецца. Ну, гэта такой стыль, як быццам гэта Пінокіо. анімацыя стоп-моушен. Sea Шукаю. of Remnants. Студії зараз шукаюць нейкую ідэю ў графіцы. Нейкі канцэпт. Стилизацию. Мгм. Journey Journey 2. Не, ладно, не Journey 2. Сказано ад гэтага самага, ад распрацоўшчыка графікі Journey. Так, но там проблема в том, что пасля Journey гэтая студыя немного раскалолась, і там все паўхадзілі, і пасля гэтага у нас было 3 студыі, якія такія. Я таксама працаваў на Іханскі Journey. кальмар прэзентуе. Женскую студию. Кстати, так называется. Ну, просто проблема в том, что правы на Journey Кальмар Болот. належать гэтому. Я пакуль не ўпэўнены, Той куды я студыі яшчэ. Ну, яна выглядае вось літаральна як Journey. Яна Па выглядае адзін помесь плеер. Journey і Абзу. Абзу з рыбкамі была. Яна выглядае як аніме. Пытанне, а дзе яно было зроблена? Хто? Journey? У США. Ну, США, ну тады не аніме. Swords of the Sea. У Меч мора. 19 жніўня. Hi everyone, I'm Kristen Zitani. That was a new look at Sword of the Sea, Этого a года, visually сподіваюся. striking adventure from the team behind Abzu and Наступного. Papless. We're excited to announce that Ой, Sword of the Sea я will launch Papless this jeszcze summer nie into the пройшла, я на PlayStation меня Plus не game Гэта catalog. рано. А, гэтага? Блін, О, On June як 17th, хутка. Remedy brings otherworldly action Ось to game Макс вельмі catalog with хоче FBC Firebreak. погуляти і In this зтягнути мене. cooperative FPS Control, setting, Ось за її Left казали 4 Dead. Михась, Control. BC You and Firebreak. two fellow Вона agents буде у must confront геймпасі. and contain the Я не reality потягне, of мені chaos здається. found within the older З house. контролем. Fun in short bursts or What deep is dives. Сколько на графике FBC живе? Firebreak launches day one into game catalog А on ти June спробував? 17th. The PlayStation Plus Classics catalog welcomes several new titles this Хоча, summer. калі яна бить на The PlayStation, PS2 version of Там буде- legendary Я- immersive sim Я, Deus до речі, не Ex гуляв arrives у June Control. 17th. Наколькі там потрібне це гэта. ось як задається у класичний In каталог. July, Twisted Metal 3 and Twisted Twisted Metal Metal 3, 4 join the 4. service just in time for the second season premiere of Twisted Metal, which arrives July 31st in select countries, including погуляв би. Peacock in the US.
Additionally, two of Ах, это самая Capcom's якая most подписка beloved треба games from the такая original классичная PlayStation за are set Премиум. to join the classics lineup. Самое Resident великое. Evil 2 and Resident Evil 3 Бачиш, will преміум ось be набувати. this summer преміум. in the classics catalog. Additionally, Myst and Resident Riven will Evil. arrive later this month as part of the Days of Play celebration, running Там now їх through June проходив. 11th. Я Ні, пам'ятаю, Play is колись a two-week event that includes bonus дійсно PlayStation Plus content була drops, гульня, great deals щось on там у software кабі and hardware, and more. намагався вирішити, ні Visit халери не PlayStation Blog зрозуміло. and PlayStation.com Хотя for full читали details. анонс, що пристанка звать 9, отримали классичную в этом cut самом. their own rope to save him. М. He watched them fall, then А у нас found уже his way 4 off that ремейки идет. mountain. He was 11 years old. Ой, нам же обещали показать новую гульню по Джеймсу Бонду, Always я at the top забыла. of his class. Always Yeah, at no. odds 007. with authority. Okay, no. Same thing in the Navy. His superiors all praise his instincts. And they're all in need of early retirement. Nobody knows what to do with him, Mom. No, and I suspect he feels the same way. But Ніхто what не he did ведає, in що з ним Iceland- робити. What he did in Iceland was insubordination. То, що It він was зробив, це була ill-disciplined, несубординація. utterly reckless. He only І survived він не thanks to послухав blind luck. приказу. Give me one Наказ. good reason to put him in the program. От ти, Mom. конечно, здався. I А, think you just covered them all, Greenway. It's really ні, ну quite то simple. давно було. а, Bond is a bullet Ні-ні, without Бонд, a Бонд, target. Джеймс я Бонд. дивлюсь. Let's give him one. Познал кто-то актора? Я не познала. Ні. Это молодой Пикс Бронстон. Do you have an appointment? James Bond. James Yeah. Bond. He's with me. And you are? Кажется, не, Don't не think we've познал. had the pleasure. Now let's not Oh, get it's ahead the of power ourselves, James. Ну, коли гэта не будзе копіі Хітмана, то можна паспрабаваць. Так это от распрацоўшчыкаў Хітмана. О, да. We're facing a situation of the utmost delicacy. I need all my pieces on the Ну, board. спадзяюся, штосьці кардынальнае новае будзе. Не, паглядзі. Ну гэта будзе як Хітман 4 або 5, якая там павінна быць наступная. Просто... Ну, яшчэ дадалі больш. Не, бачыш, тут... Не, тут баёвкі. усё же крыху іншае. Тут баёўка больш. Тут баёўка, экшен, а Хітман гэта пра іншае. Гэта пра тое, як усё спланаваць. Реально Ціха. стелс, ну. Так, я ўпэўнена, яны элементы Хітмана тут заставят, то бок гэтыя лакацыі, дзе ты можаш пранікаць, ну мы ж бачылі, як ён там вараваў флэш. Вось калі яны Absolution намагаліся зрабіць экшеном, то яны засралі тады гульню крыху. Ось, а калі вярнуліся да канцэпту свайго, то стало нормально. Ну, я думаю, тут... Після Деніела Крейга хтось тут здимався у Бонді? Не, яны вось зараз Не. шукаюць новага Бонда, ну, Шукають? кастинг ідзе. Так. А я пакінув. Крыху нормально. Старий. Крейг сам Та уже ти ви- сказаў, што ён не хоча. Ён сам ушоў. Ну, Фоксі, я ж казав, зараз черга презентації починається. Тут може потерпіти Як графік. святко. Мощно. First Light. Першы промінь. Здаецца, што гэтая франшыза ніколі не скончыцца. У наступным годзе канкурэнт GTA 6. Геймплей покажуць гэтым летом. Hello. Том Круз? I'm Не, Hakan навряд Abrak, ці. CEO of Iron Interactive. Молодий Том Круз. The team is thrilled to announce 007 Занадто First непознаваемо. Light. You'll experience James Bond as a young air crewman in the Royal Navy. Before the tuxedo 43 and the хвилини, мені вже martinis, спать треба as he йти. first Я steps не into обіцяю, the що world 40 of хвилин. espionage, striving to earn his 00 status. Схватили. Everyone at Iron Interactive has poured their passion and dedication into crafting an experience that honors the legacy of Bond, harnessing our 25 years of agent expertise. This is just the beginning of our journey with 007, and we can't wait to share more with you soon. Це ж Інжи. Подобен, так. Ну так виглядає, як пошпільна хуйня. Трошечку зачекав інших і О, пішов. о. Ятей. Розвалювати. Ятей. Привіт, Ятея. Я ти? Ось. Ghost of Ode, а це як? Гостов Йотей. Йотей, так. Падзея адбываецца праз 200 гадоў. Ты наперадзе.
Калі ты гэта прачытаў, ты наперад. Таму што у мяне пока не было. Гэта я памятаю просто з мінулых анонсаў. А. Гау. Ю. Які ботинки. А ваўкі не сябруюць з катушкой. Мгм. Так, каточек нервуецца. Як крышту шалома. Геймплей покажуть у наступному місяці. Все. Ну, дякую. Гафауф. А, ну, до речі, так, это шоу. Так, О, подається вже аніме, одразу можна аніме. лічильник додавати, що просто за голос. Тут доклад до аніме. Капітан Америка. Капітан Причем Аніме. тут аніме? Marvel vs. Capcom. Боже, ну гэта некая комбо. Аніме і супергерої. Тое, що Да каточек ну докладно. на, серьезно! Аниме и Марвел. Это еще файтинг. Это файтинг. Это просто комбо. Михай, купай. О, павук. Я Будем на надо гулять. значить Спочатку купити чоловік тільки вибрав. некая Кама, Джанет, що там ще де. Театр. Я викупив. Тут би. А театр там. Статуя Тора ось на фоні. Да. Красиво, все, купай. Іншаги. Красиво, это на самом деле тоже Capcom, ну, супроть Марвела. Marvel vs. аніме. Вирветься ли Marvel з гэтага стилю? Или аниме. Он Квак. Фогель. Джим. Фогвель с Джим. Ой, я пам'ятаю, на третій плойке у меня якраз я не було. たとえ人々に嫌われていても私は世界を守るさあ耐えられるかしら 4 на 4. Батлток. През гадзіну падобныя гульні ўжо ў вочы пачнуць упадаць, падаецца. Думаешь? Ты не гулял в Marvel Rivals. Я тебе так скажу. Не, ну звыкаешь на самом деле. 我々のチームワークは絶対に破れない。マーベル闘魂ファイティングソウルズ Stockman Fighting Souls. Ага. Ну, можна. Marvel Stockman Fighting Souls. Запишем аниме. Я вже записав. Запишем. Я як почув курський голос, мені вже одразу стало все пауза. зрозуміло. Rewind. Можна не Знову треба. зараз будуть показувати. Давай. Не треба. Давай, треба. Так. Моя ще раз. Протягивай. Для тих, хто не зрозумів. Протягивай. Гэта ж Марвел і аніме. Это так само аниме? Нет. Гэта персона. У сапраўдным жыцці персона зараз. Гэта сапраўднае аниме, толькі ў Як? рэальным жыцці. プレイステーションの友人から急になんか飲みに行こうぜっていう連絡が来て、 Напиши, калі мы сябром аніме. такі, хей, хочеш пойти выпіць? Калі аніме помножили на 2, стало не аніме. まあちょっと飲んでる中 Ні, で、 гэта аніме толькі ў 4К. Гэта легендарны чувак, ён легендарны стваральнік の стрітфайтера. 格闘ゲームを作ってみないかというような提案をいただきまして、 Або Текіна. いや本当に聞いたНі,時は по-моєму, びっくりしましたね。 Біляш карацей рихтувалася, 世 матеріали 界的に本当に有名な IP ですし、光栄だなと思いつつも、 Папочку ま має ず тепер. 本当にうちの会社で大丈夫かなっていう不安もあり。 Ну, І ось короче, гэта чувак чуваки на машині зарабляюць, подавають. чуваки зарабляюць на пенсію. Нічога дрэннага ў гэтага не бачу. The Гэта не inspiration бачу. for working on this project Так really вам came бит from був? a place of Ну pure так. fandom and wanting to say, why isn't PlayStation in this space? So PlayStation approached us with this vision to bring
Marvel back to the forefront of Тому, tag конечно, fighting на genre. японском Коли написали. я ще хвилин 5 ефірного часу візьмуть, я ще додам один куди аніме. The Marvel Spider-Man franchise with Insomniac. Даже коли у тебя в чате бля When it написать, came я to на approaching переходе с Marvel, you китайского. have to kind of first float the idea and let them know, hey, you know, we're thinking about approaching a company like Arc System Works to make a fighting game. We'd love to partner with you to do this really great collaboration. Would you be interested? When they named the developer, that really perked up our ears. It's always refreshing to work with a team that will take on the challenge of tackling Marvel, putting their own spin on it, and then just undercutting that challenge into the stratosphere. And that's what you get with this team. I mean, they couldn't make something boring if they tried. 社長からも本当に作れるんだったらぜひやり Боевой たい дух ねっていうことを Marvel 言われ Fighting. ました。まあ話を受けてしまった以上これは私がプロデューサーなのかなっていうところで。 The tricky thing is that most fans, including myself, see this as a sacred genre for Marvel. The tough part is finding a partner that's crazy enough to take on the task, because you either do something like this big and bold, or you don't do it at all. Ну так, японский. I feel like I have a good grasp on their art style and how they would approach certain IPs. You come in with your kind of own expectations of, here's what I would expect to see from Arc System Works when they take on a Marvel IP. And what came up was something that went beyond that. 一番最初にマーベルさんに提出した時はなんとなくマイケルさんの反応はあんまり芳しくなかった印象があって、まあ何がまずいのかなっていろいろこうやっぱり直接話していくうちにもっとアークのやりたいマーベルを見せてくれというような話をいただいたことがあって。 I remember personally the first time I saw Перші дизайни, які йому дали, ну, это японцы дали американцам, і американці такі, ми хотим все-таки вашу версію побачити, тобто вони такі, це недостатково було японська, і американці такі, нам треба більше. Так что я не невинна. Sleek fighter jet, think luxury race car mixed with a brick house. And the fact that they added anime mech elements to him just felt really naturally at home. One of the mantras that we have for this project is from Japan to the world, and really trying to take not just the IP but gameplay mechanics and say, what can we really take from Japan, the creators that are doing awesome work here, and bring that to the global platform. まあ特別なところいっぱいあるんですけど、まあ本当にやっぱり強調すべきは格闘ゲームのチームバトルの中では4対4というのがまず本当に意欲的で挑戦的なところだというところと。 When Arc looks at these Marvel characters, it's not simply just the visuals, it's also the gameplay mechanics and adding in that. What is that pop? What is going to be something that's different? А до речі, я не що додали у Injustice 2. Ми будемо перший. 3v3. Вони додали нову графоні, катени, якось персонажів і сюжет. Так, так. 今回4対4という革新的なところにチャレンジしている中で4キャラクター練習しないと勝てないんじゃないのとか安心してください。 Learning 4 characters is extremely daunting, but the team at Arc System І Works ще has вони found a way to додали design a RPG-шну system that систему adapts to your playstyle. So you can either duke it out as just the leader персонажів and можна 3 було assists, там or you can tag in your екіпірувати assists to і swap the leader вибивати and change the matchup on нові the fly. там. I don't think a lot of people thought this day would be here, would come. You know, this has just been an awesome journey, and I'm excited that we get to be able to share it with all the fans out there. I'll tell you right now, a lot of fighting games, they never get to experience this level of production, and it's just a dream to even be working with these two great partners. Короче, і Marvel кучу грошей зараз залила сюди. それぞれの強い思いの中でこのタイトルを成功させよう、いいゲームしてファンに届けようと。 The 3 companies have come together to do this, and I think we really are going to make something magical here. このタイトルですね、まだまだ開発途中ではありますが、続々とキャラクターも発表していきたいと思いますし、キャラクター以外のコンテンツというところも今後いろいろ出ていくと思います。しばらく楽しみにお待ちいただければなと思います。Stay tuned. Намек на это. На то, что нас будет чекать. Нам треба його набити. Как гулять, потом... Как поглядеть под спадницу. Без файтстика не поглядишь. You're still with me? Ты все же со мной? А, і це все отримується. А где? Мне обещали Сарос.
капець. Обманули. Подвели. Подивився на пристанок. Та де що, сподіваюсь, у нас на у презентації буде. п'ятницю буде? Ну, мабуть, тоді у суботу анонсують. А завтра щось Ну. буде? По-моєму, ні. У п'ятницю наче, ну з да. п'ятниці на суботу буде. Я так таки задоволений, так. Ну, п'ятниця вже основна. Ти так таке задоволений, так? Так. Треба, до речі, зараз знижки на гэта, на PlayStation Plus. Я ось думаю, якое набыть собі. Мабуть, все-таки платину взяти? Ні, гэта Sony презентація була. Гэта не основная? Не основная. Это State of Play. Основная шостого. П'ятниця. 7-го Розне, 8-го Xbox. Дякую за пригляд. Усё. Так, дякую всім. PlayStation. Бінга я одразу просто тут покажу, ось тільки ось гэта ось оживилось і все. Бінга один крижик. Так. У мяне па выніках 9 аніме, 16 звычайных. Ну, неплохо. У сумі 25. Ну там у пэўны момант была моцная перавага ў аніме. Насамрэч я гэта падправлю, уберу там, напрыклад, сонівскае што-нибудь, напрыклад, вось PS Plus уберу, Days Gone 2 уберу, Last of Us уберу. І плюс-мінус падобная бінга залишыцца ў мяне на Summer Game Fest. Ну, на пятніцу. Вось. Чекаем бінга на гэта сам. На пятніцу тады. Ну, говорю, яно плюс-мінус падобнае будзе просто. Я уберу штосьці і дадам. Так, Люсі, гэта ўсё. Усяго лишь 9 Так, аніме. Мало аніме, ну. Так, рисуй свое аниме. Куды яшчэ Погнали не своим трэба? аніме, блін. Пакіньце яго сабе, калі ласка. А вось не пакінем. Так, ну що. Дякую Ну, всім. тады заходзімся. Дякую всім за перагляд. Дякую за кампанію. Дякую всім. Так, Дякую, що собрались. супер. Цікаво. Все. П'ятницю чекаємо. У той же час, до речі, так само у 12. У той же час. Мгм. Мгм. Добре. Ну, немного ранее. Я у як п'ятницю так завжди. само подойду, здається. Соберемся. Ось. Ну, поглядим, як отримається. Так. Ну все, тоді Дякую. я Дякую за стрім. прощаюсь со своим стримом. Все, давайте. Папа. До Бувай. пятницы. Добраніч. Пока-пока. Упаду на лугу палетку и весной зайду. Самой простой кветкой будут зоры цвести, будут петь за горою, будут люди из стиля меня надо мною. Дожди на чернявых и русых, хтось ко мне подбежить, возьмет теплые руки и меня в росе, погуль плавится рана, поднесе соромливой кахан. Упаду на лугу палетку и
весною цвету. Самой простой ветви будут зоры цвести, будут петь за горою, будут люди вести. Для меня надо мною прольются дожди на чернявых березах. Пусть ко мне подложить, возьму теплые руки, и меня в росе, покуль плавится рана, поднеся, срамливо и кахана, и соловей пропеет урочистые гимны